А ці ведаеце вы, хто прыдумаў назву легендарнаму фэсту Басовішча? Вось вам некалькі падказак. Гэты чалавек нарадзіўся ў Эльблонгу, на поўначы Польшы, у сям'і беларускіх інтэлігентаў, што апынуліся там пасля Другой сусветнай вайны. У сям'і размаўлялі па-польску, але беларушчына заўсёды была навокал. Былі і беларускія песні, кнігі, дзяцей вучылі беларускай мове. Частым госцем у доме быў Юрка Єніуш, сын славутай беларускай паэткі Ларысы Єніуш. На хвалю ўздыму дэмакратычнага руху 1980 ён далучыўся да салідарнасці, за што трапіў у турму на 8 месяцаў. Афіцыйна за распаўсюджванне ўлётак і арганізацыю нелегальных структур. Ён аўтар працы «Жаўнеры БНР» і зборніку эсэ «Нацыянальнасць беларус». Займаўся даследаваннем арміі генерала Станіслава Булак-Балаховіча, але ніколі не супраць пагутарыць і на іншыя тэмы. Мы размаўлялі з ім і пра Тадэвуша Касцюшку, і Кастуся Каліноўскага, і пра спаленыя вёскі 46-га. Гэтыя гутаркі на нашым YouTube-канале. Абавязкова пацікаўцеся. Наш герой прафесор Олег Латышонак, выбітны беларускі гісторык з Беласточчыны. А пасля якой падказкі вы здагадаліся? Пішыце ў каментарах.